Чым незадаволены Лукашенко, за што судзяць аднаго з галоўных турэмшчыкаў Беларусі і яго жонку, а таксама на каго беларускія ўлады хацелі памяняць Паўла Латушку. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння Лукашенко правёў нараду па вельмі важным і вельмі прыбыльным пытанні. Гаворка пра вытворчасць і продаж тытуню. У Беларусі гэтая індустрыя цалкам кантралюецца дзяржавай і прыносіць вельмі вялікія грошы. Напрыклад, за 23 год тытунь прынёс у бюджэт прыкладна 2,5 мільярды рублёў. Вось толькі падобна, што ў гэтай сферы сёння ўсё не так радужна, як чакаў Лукашенко. Прынамсі, ўжо на самым пачатку нарады ён папалохаў сваіх чыноўнікаў. Сегодняшние тенденции не могут не настораживать. О них вы расскажете. Что за настороженности такие? Или кто-то нагнетает ситуацию. Ну, тот, кто нагнетает, пойдет завтра доить коров, если их возьмут в сельском хозяйстве. Што там, праўда, за насцярожанасць Лукашенко не ўдакладніў, але ж нядаўна стала вядома, што на беларускі тытунёвы рынак пусцілі новага гульца, расійскую фірму Алиди Вест. Яна ўваходзіць у групу кампаній Алиди, якая належыць расійскаму бізнэсоўцу Дмітрыю Лісічэнку, але фармальна беларуская фірма кіруецца афшорнымі кампаніямі. Чаму раптам Лукашенко пусціў у свой агарод новых людзей, пакуль не вельмі зразумела, але прычыны падобна важныя, бо такія рашэнні відавочна прымаюцца толькі з яго ведама. Лукашенко можа уляпацца ў яшчэ адну вайну. Гаворка пра канфлікт на Блізкім Усходзе. Пасля ліквідацыі ў Іране аднаго з лідараў Хамас Ісмаіла Ханіі сітуацыя становіцца яшчэ больш напружанай. Іран абяцае Ізраілю сур'ёзны і жорсткі адказ. І пытанне, ці не скончыцца гэта вялікай вайной з удзелам іншых краін кшталту Лівіі, застаецца адкрытым. Лукашенко жа не раз паўтараў пра сваё сяброўства з Іранам, але ж гэта не абмяжоўваецца толькі словамі. Як паведамляе маніторынгавая група «Беларускі гаюн», зусім нядаўна ў Беларусь прыязджала вайсковая дэлегацыя з гэтай краіны. Дэталяў няшмат. Вядома, што ў рамках візіту адбылася сустрэча гасцей з выканаўчым абавязкі начальніка інжынерных войскаў Беларусі. Бакі абмеркавалі перспектывы развіцця супрацоўніцтва ў сферы інжынернага забеспячэння, а таксама іранцы наведалі супрацьмінны цэнтр, дзе азнаёміліся з яго структурай, задачамі і сістэмай падрыхтоўкі спецыялістаў у галіне размініравання. Новыя і сумныя падрабязнасці візіту Лукашэнкі ў Мазыр. На мінулым тыдні ён паказальна наведаў рэгіён найбольш пацярпелы ад ураганаў, але за пару дзён да таго Мазыршчыну наведалі сілавікі з гомельскага губазіка, якія зладзілі зачыстку перад прыездам Лукашэнкі. Вядома, што падчас гэтага затрымалі найменш 5 чалавек, прычым людзей абвінавацілі не ў забойствах ці згвалтаваннях, а ўсяго толькі ў падпісках на незалежныя рэсурсы. Але хапалі іх вельмі жорстка. Сілавікі ў поўнай экіпіроўцы і са зброяй выцягвалі мазырчукоў з машын і выламывалі дзверы ў кватэры. Далейшы лёс затрыманых пакуль невядомы. Тым часам міністр унутраных спраў Іван Кубракоў працягвае рыхтаваць сваіх падначаленых да прэзідэнцкіх выбараў 25-го года. Цяпер міліцыя паказальна адпрацоўвае разгон пратэстаў, а таксама і больш сур'ёзныя сітуацыі. Напрыклад, прайшла трэніроўка па дзеянням у выпадку прарыву беларускай мяжы. Хто ў тэорыі яе будзе прарываць, незразумела, але падобна сілавікі мяркуюць, што каліноўцы ці якія іншыя людзі са зброяй і вопытам баявых дзеянняў. Таксама ёсць і яшчэ адзін цікавы момант. Акрамя ўсяго іншага, ведамства Кубракова рэпетыравала вызваленне захопленага райцэнтра і вызваленне закладнікаў. А для гэтага, цытата, выкарыстоўваліся групы баявых плыўцоў і катер на паветранай падушцы. Дапамогу сушы ім аказвалі супрацоўнікі спецыяльнага атрада хуткага рэагавання на матацыклах, квадрацыклах і багі. Для вырашэння пастаўленых міністрам задач таксама задзейнічаліся БТР і беспілотныя лятальныя апараты. Карацей, калі хочаш даведацца, чаго баяцца беларускія сілавікі, проста паглядзі на тое, чым яны хваляцца. Польскія ўлады працягваюць спробы вызваліць журналіста Андрэя Пачобута, асуджанага ў Беларусі на 8 гадоў калоніі. І вось які цікавы нюанс стаў вядомы гэтымі днямі. Былы міністр унутраных спраў Польшчы Камінскі расказаў, што адразу пасля абвяшчэння абвінаваўчага прысуду Пачобуту рэакцыя польскіх уладаў была жорсткай і быў закрыты памежны пераход з Беларусі ў Баброўніках. Але ж з беларускімі уладамі ішлі непублічныя перамовы, і умовай аднаўлення руху на гэтым участку мяжы было вызваленне палітвязня. Але
беларускія ўлады, па словах Камінскага, запатрабавалі іншага. Яны далі нечаканы сігнал, тыпу «хочаце пачобута, тады выдайце ў Беларусь Павла Латушку, і на наступны дзень пачобут будзе вызвалены». Але ж палякі не маглі пайсці на такія ўмовы і, само сабою, беларускім уладам адмовілі. Але тут цікава, наколькі ўсё ж у лукашэнкаўцаў прыгарае ад тых, хто раней быў у сістэме, а пасля выступіў супраць яе. І наколькі гэтыя асабістыя крыўды і нянавісць да так званых здраднікаў перакрываюць усё іншае. Бо нават у сітуацыі з пачобутам лукашэнкаўцы выбралі не адкрыць памежны пераход, які важны для Беларусі і беларускага насельніцтва, а захацелі ў першую чаргу задаволіць сваё пачуццё помсты, запатрабаваўшы Латушку. Аднаго з галоўных турэмшчыкаў Беларусі будуць судзіць разам з жонкай па вельмі нечаканым артыкуле. Гаворка ідзе пра палкоўніка Сергея Сандалюка, былога намесніка начальніка дэпартамента выканання пакаранняў. Гэтае ведамства кіруе ўсімі турмамі, калоніямі, СІЗА і іншымі папраўчымі установамі ў нашай краіне. У гэтым дэпартаменце Сандалюк быў адказным за ідэалагічную работу і кадравае забеспячэнне. Палкоўнік праводзіў экскурсіі па калоніях для журналістаў дзяржвыданняў, супрацоўнічаў з экзархатам беларускай праваслаўнай царквы. Таксама абмяркоўваў узаемадзеянне свайго ведамства і царквы з мітрапалітам Паўлам. Але прыкладна на мяжы 18-19 гадоў Сергей Сандалюк пайшоў у адстаўку. Тады блог нехта намякаў на нейкі скандал у ведамстве, а крыніцы нашай Нівы гаварылі, што Сандалюк няўдала паспрабаваў прыкрыць ад адказнасці свайго кіроўцу, які трапіў у непрыемную сітуацыю, звязаную з ужываннем сілы. Сам жа палкоўнік запэўніваў, што проста выйшаў на міліцэйскую пенсію. Цяпер жа і Сергей Сандалюк і яго жонка Анжэла праходзяць абвінавачанымі па крымінальнай справе. Прычым судзіць іх будуць па народным 342 артыкуле, прасцей кажучы, за ўдзел у мірных акцыях пратэсту. Цяпер Сандалюкам пагражае ад арышту на тэрмін да 3 месяцаў і да 4 гадоў калоніі. Адзначым таксама, што суддзёй па справе выступае сумнавядомая Алена Жывіца. З 20-го года яна вынесла некалькі сотняў рэпрэсіўных прысудаў і адміністрацыйных рашэнняў па палітычна матываваных справах. Еўрасаюз увёў персанальныя санкцыі супраць 28 прыхільнікаў Лукашэнкі. У спісе як сілавікі, так і прапагандысты. Напрыклад, начальнік Губазік Ананенка і яго намеснікі, начальнікі беларускіх турмаў і калоній, суддзі і пракуроры, а таксама кіраўніца Белта Ірына Акуловіч, яе папярэднік Дмітрый Жук і часты госць праўладных тэлешоў Мікіта Рачылоўскі. У цэлым абмежавальныя меры ЕС супраць Беларусі цяпер распаўсюджваюцца на 261 фізічную асобу і 37 арганізацый. Асобы санкцыйнага спісу падпадаюць пад замарозку актываў, а еўрапейскім грамадзянам і кампаніям забаронена даваць ім доступ да сродкаў. Фізічным асобам таксама забароненыя любыя паездкі ў Еўрасаюз, уключаючы транзіт. Бяда адбылася ў Гродні. Там 2 дзяцей шпіталізавалі з цяжкай формай кішэчнай інфекцыі. Сітуацыя вельмі сур'ёзная, бо ў выніку хваробы у малых адмовілі ныркі. Цяпер маленькіх пацыентаў перавялі ў Мінск, дзе падключылі да спецыяльнага апарату. Па словах медыкаў, такія сур'ёзныя праблемы сталі вынікам нямытай ягады. Падобна, што дзеці з'елі кавун ці дыню, і гэта прывяло да бяды. Фільмаў для дарослых у беларускія спецслужбы. Беларуску будуць судзіць у Варшаве за супрацу з КДБ. Гаворка ідзе пра Дар'ю Астапенка, якую затрымалі ў снежні 23-го года. Раней жанчына засвяцілася ў відэа для дарослых, а да пераезда ў Польшчу Дар'я жыла ў Баранавічах і з 18-го года кантактавала з рознымі апазіцыйнымі арганізацыямі. Яна цікавілася іх дзейнасцю і прапаноўвала сваю дапамогу. Падчас прэзідэнцкіх выбараў Дар'я нават была каардынатарам кампаніі «Гавары праўду». У 23-м годзе Астапенка перабралася за мяжу, жыла ў Варшаве, а пасля ў Лодзі, дзе яе і арыштавалі. Цяпер дзяўчыну вінавацяць у шпіянажы. Паводле пракуратуры жанчына збірала інфармацыю пра беларускую апазіцыю ў Польшчы і перадавала яе беларускаму КДБ. Цяпер Астапенка можа сесці ў турму на тэрмін да 5 гадоў. Скачкі ў воду скончыліся трагічна. Адразу 2 бяды здарыліся ў апошнія дні. У Пінскім раёне 18-гадовы хлопец нырнуў у раку, але не ўлічыў малую глыбіню, і ў выніку ўсё скончылася пераломам шыйных пазванкоў і рэанімацыяй. Малады чалавек нават не змог сам усплыць, і яго выцягнулі іншыя адпачывальнікі. Цяпер хлопец знаходзіцца ў свядомасці, але ў цяжкім стане. А ў Чэрыкаўскім раёне паныраць вырашыў мужчына, які выпіваў каля рэчкі разам са сваімі сяброўкамі. Ён распрануўся, скокнуў за абрыву ў ваду, але на паверхні больш так і не з'явіўся. Пазней вадалазы адшукалі яго нежывое цела. У Мінску судзяць буйнога бізнесмена.
Як заўважыў партал «Зеркала» Андрэя Шыхліна, які раней кіраваў гандлёва-забаўляльным комплексам «Арэна Сіці», цяпер могуць адправіць у калонію. Мужчыну вінаваціць ва ўхіленні ад сплаты падаткаў і наўмысным банкрутстве, і цяпер яму пагражае да 7 гадоў зняволення. Падрабязнасці справы пакуль невядомыя, але праблемы ёсць і ў іншых яго бізнесаў. Ну і таксама ёсць яшчэ адзін цікавы факт. Разам з бізнесоўцам абвінавачанай па справе праходзіць жанчына, якую завуць Наталья Паслядовіч. Такі ж імя і прозвішча ёсць у адной з беларускіх падатковых кансультантак. То бок, магчыма, у гэтым выпадку кансультацыі для бізнесмена могуць прывесці жанчыну ў калонію. Гадалка не змагла прадказаць візіт сілавікоў. 50гадовая жыхарка Баранавічаў вырашыла, што на ёй псута, якую трэба зняць з дапамогай нейкага магічнага рытуала. Жанчына знайшла гадалку, але тая выставіла вялікі рахунак за свае паслугі. Грошай кліентцы не хапала, таму яна аформіла крэдыт у краме побытавай тэхнікі і набрала тавараў на 5000 рублёў, якія аддала той нібыта вядзьмарцы. Праўда, магія дала збой ажно двойчы. Спачатку кліентка чамусьці засталася незадаволеная паслугамі і пайшла з заявай у міліцыю, а затым сілавікі затрымалі і саму гадалку. Вынік гэтай магіі – 3 гады калоніі. Скрасці ў дзяржавы, а пасля ёй жа і прадаць скрадзенае. Такі план прыдумалі галоўны інжынер і начальнік вытворчасці 2 дарожных арганізацый Віцебшчыны. Яны штучна стваралі лішкі бітуму, атрыманага на нафтапераапрацоўчых заводах для патрэб сваіх прадпрыемстваў. Затым у змове з кіроўцам-перавозчыкам гэты бітум прадавалі камерсантам, а тыя рэалізоўвалі сыравіну пад выглядам свайго прадукту іншым дарожным дзяржпрадпрыемствам. Такім чынам скралі больш за 150 тонн бітуму на суму звыш 200 000 рублёў. У выніку па справе затрымалі ажно 6 чалавек. Цяпер фігурантаў чакае суд і да 12 гадоў за кратамі. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.